Малая радзіма, горад, мястэчка, невялікая вёска. Для чалавека, які нарадзіўся там, гэта самыя родныя мясціны. Добры вечар, Гомель. Традыцыйна кожную сераду мы згадваем мілыя сэрцу мясціны. А дзе ваша малая радзіма, якія пачуцці ўзнікаюць у вас пры роздуме пра яе? Нам цікава пазнаёміцца з вашымі думкамі, таму запрашаем да абмеркавання ў Viber. Нумар вы бачыце на экране. Свае разважанні можна выказаць і асабіста з дапамогай тэлефона 34-22-43. Пастаянныя нашы гледачы, напэўна, яго ўжо добра ведаюць. Ну а сённяшнія мае суразмоўцы вам добра вядомыя. Вітайцеся. Беларускі пісьменнік і драматург Васіль Ткачоў. Добры вечар, Васіль. Добры. І паэт і педагог Святаслаў Крупенька. Вітаю, Святаслаў. Добры вечар таксама, Лена. Па-першае, шчыра віншуем вас, шаноўны Васіль Юрьевіч, за атрыманне абласной літаратурнай прэміі імя Кірылы Тураўска 2018 года. Дарэчы, у намінацыі публіцыстыка і літаратурная крытыка. А чаму не драматургія? Вы ж апошнім часам шмат супрацоўнічаеце з тэатрамі. Ну, патлумачу. Справа тым, што як драматург я гэтай прэміі быў адзначаны яшчэ ў 13 годзе. Вось, а ў 17 годзе кніга «Характары», там 12 п'ес маіх. Так. Дарослы п'есы і адна дзіцячая, выдадзена, дарэчы, ў Мінску накладам 2200 экземпляраў. І па гранту прэзідэнта ў энцыклапедыі беларускага выдавецтва. Гэта рэспубліканская прэмія. Так што я тут як драматург адзначаны. А двойчы не даюць, дарэчы, Васіль? Ну, мне далі. Далі, значыць, заўважна. Ну, справа ў тым, што кніга «Сцежкі дарожкі» – гэта кніга ўсёй маёй, так сказаць, літаратурнай дзейнасці 40-гадовай. Вы маеце на ўвазе кнігу «Сцежкі дарожкі», якая адносіцца да збор, якая і з'яўляецца зборнікам публіцыстычных матэрыялаў, так, і літаратурнай крытыкі. Так. Там я друкую лепшае ўсё з таго, што на працягу 40-гадоў друкаваў у газетах, у часопісах. Гэта звычайна, гэта зборнік. Звычайна публікацыі, крытычныя артыкулы, інтэрв'ю. Вось, напрыклад, пра маю Рагачоўшчыну, хадзіць па іх сцежках. Я пішу пра сваіх землякоў, пра пісьменнікаў, пра тэатр народны, ну і так далей. Што ж там за крытыка, за крытычныя артыкулы? Ну, там крытычныя артыкулы, там інтэрв'ю. Крытычныя, а не крытычныя. Я не крытык, я не лічу сябе крытыкам, проста я пісаў артыкулы пра сваіх калег-пісьменнікаў. Кніга выйшла ў чалавека. Ну, чаму не сказаць цёплае слова ў друку недзе? У той жа абласной газеце, ў гарадской, у рэспубліканскай ахвотна друкуюць. Вось. Я, дарэчы, у гэтай кнізе пад кожным артыкулам ставлю, значыць, месяц, год і тое выданне. Як, ну, напрыклад, часопіс «Полымяці», «Літаратура мастацтва», вельмі лёгка. Лічу, што гэта будзе такі, як бы, свой асаблівы дапаможнік бібліятэкарам, настаўнікам. Ну, гэта добрая праца, і мне здаецца, такая даволі цяжкая праца, каб усё гэта скампанаваць у адзін зборнік. Пасядзець давялося, але справа тым, што я нешта захоўваў, нешта ў абласной бібліятэцы мне дапамаглі дзяўчаткі гэта ўсё аформіць, зрабіць. Вось. Ну, канешне, два слова пра гэту кнігу я скажу. Там ёсць у мяне два інтэрв'ю з Іваном Петровичам Шамякіным. Я сустракаўся з ім, ездзіў да яго, ён мяне прымаў. Я гэта інтэрв'ю друкаваў у абласной газеце «Гомельска правда». Ну, так ці тады інакш... вы працавалі ў «Гомельскай правде»? Ні, я не працаваў. Проста мяне прасіла рэдакцыя, і я па іх просьбе ездзіў да Івана Петровича. Ён, дарэчы, быў у 85-м годзе на маім творчым вечары ў Саюзе пісьменнікаў Беларусі. Я не ведаю, хто яго запрасіў, але ён прыйшоў, ну, вось, і сказаў пра мяне цёплае слова. Тое слова потым прагучала і ў эфіры радыё, ў газетах напісалі, і я ўжо неяк смялей да яго адносіўся, ставіўся. Вось, у мяне кнігі яго дома, канешне, маюцца з аўтаграфіяй. Ён кажа: «Я Васіль цябе чытаю».
Вот, ось, бачите, вы тады уже зразумели, як важно подтрымливать письменника. Тому и сами менавіта так зараз и робите. Ну, дарэчы, у гэтай кнізе я змясціў Міхась Петрович Даніленко, старейшина наш беларускі, гомельскі письменник, які сёння, дякую Богу, живе у нашому городі. І ось он при мені у 75-му годі написав у «Гомельской правді» літературний дебют. У мене тоді перша книжка «Хитрий Данік» оповіданнів вийшла. Він мене підтримав, прислав мені в Ашхабад гэту нотатку. Ось, і я так само надрукував у гэтій книзі. Про Івана Кирилевича Серкова я много писав, от у книзі ёсць. Про Леся Дубровського, про тих, ну, кого нема, а у книзі можна неке слово про їх зустріти. Навіть про тих я писав письменників, які і у Гомелі не живуть, але з якими я підтримував некі тісні відносини. От Микола Єлянєвський жив у Пінську, я про його роман написав продмову, до речі, коли він виходив у Мінську, і він мене попросив написати продмову про цей роман. Я написав, ось я эту продмову друкую в этой книзе. Про мяне писали, другі раздзелы кнізі. От Міхась Пазняков. Ну, цікава почитать. Сёння мы про малую радзіму. Я хочу, каб вы зараз рассказали усім, адкуль жа вы родом, ці живые тыя вёсачкі. Калі ласка, Святаслав. Ну, моя радзіма, это великая радзіма Беларусь, маленькая радзіма, знаходзіцца на самым паўночным захадзе Беларусі. Ну, я скажу так, каля 10 кілометраў да Латвіі, каля 40 кілометраў да Расіі, на заходній дзвіне, яна там прыгажуня, шырокая, бо некалькі кілометраў, там уже пачынаецца даўгава і хутка впадае ў Балтыйскае мора. Мясціна вельмі маляўнічая. Увогуле наш край называецца беларускім паазер'ем. Вот я сам на Мёрзшчыне нарадзіўся, побач жа Браслаўшчыну, усе прыязджаюць туды адпачываць. Скажу так, у нашым раёне недзе, ну, можа, 90 азёраў афіцыйна налічваецца. 20% тэрыторыі лясы, 20% прыблізна балоты. Ну, як раней казалі, край балотаў, балот і лясоў. Але наша вёсачка там якраз знаходзіцца на памежжы гісторыі. Чаму на памежжы гісторыі? Таму што так атрымалася, што вось мая вёсачка маленькая, старое Грудзінава, і вёска большая, трохі мястэчка Лявонпаль, куды хадзіў у школу і лічу таксама, ну, сваёй маленькай радзімай, яны, вот гэтыя вёсачкі, яны вельмі старажытныя. Трэба сказаць, што Лявонпаль, вот, гадоў 20, відаць, назад, азначыў сваё тысячагоддзе. Это нешта значыць. О, тысяча гадоў. Так, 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 так. Чаму на памежы? Вось, праходзіла заўсёды, калі адбыўся апошні падзел Рэчы Паспалітай, это недзе 1795 год, то якраз Лявонпаль апынуўся на самай мяжы з Расійскай імперыяй. От Дзвіна, ну, яна на Дзвіне стаіць вёска, на гэтым баку Рэч Паспалітая, на другім баку там Расія. Да 39 года, ну, калі былі ўжо ў складзе Польшчы, так? Так. Зноў ўжо вёсачка была на памежжы. Па гэтым баку, ну, ад маёй хаты да Дзвіны, дапустим, ну, 150 метраў, скажам так. На гэтым баку была Заходняя Беларусь, на другім баку ўжо была Савецкая Беларусь. Беларусь. Ну, безумоўна, вот гэтае памежжа, яно увекавечана ў нейкіх помніках. Напрыклад, у нашай гэтай вёсцы Лявонпаль была уніяцкая царква, яна пабудавана яшчэ недзе, ну, на пачатку 18-го стагоддзя. Так, уніяцкая, цяпер яна праваслаўная. У гонар першай польская конституция, она была другая увогуле у свете пасля конституции Злучаных Штатов Америки. У гонар яе, вот мясцовы пан Лапацінскі пабудаваў калону 9-метровую, ну, вот яе прыязджаюць паглядзець. А вы, дарэчы, пленэр праводзілі, так, мастакі? Мастакі праводзілі пленэр. Ну, вы же пакажыце гледачам, канешне. Тут гэта тая самая калона. Ілюстрацыя, тая самая калона. Цяпер там лес усюды, а раней лесу не было, і эта калона стаяла, ну, скажам так, амаль што на беразе Дзвіны. Там праглядваецца маёнтак пана Лапацінскага, вось гэтая царква, мясціны вельмі маляўнічыя, вельмі прыгожыя, яшчэ і гістарычныя. Так што я і ганаруся сваёй радзімай малой, і люблю яе, і заўсёды хочацца туды прыехаць. Ну, настальгія такая жыве. Я зразумела, вы кожны год ездзіце, так? Ну, безумоўна, калі... А вёсачка жыве?
Я скажу так, калі былі жывыя бацькі, ну, на жаль, яны цяпер на кладах уже, тады прыязджалі часта, па некалькі разоў на год, цяпер атрымліваецца, можа, раз у год прыехаць, а вёсачкі, вось, шкада, што яны знікаюць. Я вось магу так адчуваю, што еду вось ад Лявонпаля туды да Дрысы, ад Дрыса гэта цяпер Верхнядвінск называецца, раней быў раённы цэнтр, дарэчы, я хоць з Мёрзкага раёна, да Мёру 30 кіламетраў, а да Дрысы калі 10 усяго. І вось едзеш, і вёсачкі раней былі, а цяпер ніводны, поле, кусты, хмыс нейкі, лес, можна называць. Вот была, была вёсачка Брэдзева, няма. Вось вёсачка Янчына, няма. Вось там Брусукі, няма. Хоць бы, можа, які камень памятны застаўся, там хоць таблічка, што тут была вёска. Ну, гэта, дарэчы, добрая прапанова, вось на месцы, дзе былі вёскі, паставіць... Так, валуны, у нас так, таких вёсак вельмі шмат. Адшліфаваць, напісаць, як я жа называліся вёскі. Просто так адразу з лёту назваць паўтара дзясяткі вёсак, якіх цяпер просто няма. Ну, вот у нас же столькі валунов на Беларусі. Ну, чаму валун... Ну, на Гомельшыне тут малавата валунов. Не, на Гомельшыне не, на Віцебшыне это трэба бачыць. А на Віцебшыне шмат. Так. Я памятаю, калі былі мы малымі, у школе вучыліся, нас пасылалі збіраць камяні з палёў. Ось, мы збіраліся, машыну даваў калгас, і мы, якія пасільныя, мы грузілі на машыну і адвозілі туды пад Мёры, там будавалі ваенны аэрадром. Там усё было гэтымі валунамі завалена. Ну, там увогуле, ну, як кажуць, ледавік прайшоў, і валуны засталіся вельмі вялікія. Ось, так што можна знайсці. Дзякую. Васіль, а як Буда Рагачоўскага раёна жыве? Вёска Гута? Гута, прабачце. Гута як жыве? Ну, як жыве, як і Святаслава вёскі жывуць цяпер. Усе вядома. Я от учора ехаў, быў у Рагачове. Ранкам выехаў на маршрутцы па дарозе, значыць, Гомель-Доўск. Так. А раней аўтобус хадзіў у Гомель-Хатоне, і мы ж тады машын не было. Дзеці малыя былі, мы ездзілі заўсёды да бацькоў, да хатоўні, а там мае бацькі жылі вёскай Скань, Быхаўскага раёна, это межа, ну, 4 кіламетры. Таксама на памежжы, да, бачыце? На памежжы, всё так атрымалася. Вёска Гута, Таргачоўскі раён, ну, там 4 кіламетры, не важна. Так дзеці мае заўсёды стараліся каля акна сесці, малыя былі, і лічылі вёскі. Вёскі, ціхаты. Саб'юцца, спрачаюцца, 158, той кажа, 157. Ну, ладно, будзем другі раз ехаць, пералічым. А назад стараліся сесці па той бок, каб палічыць вёскі, якія беглі ў бок Гомеля. А сёння, на жаль, няма чаго лічыць. Вось уся наша беда. Але вёска, яна жыве ў сэрцы. І вось я іншы раз думаю, чаму такая туга па радзіме? Вось я ж жыў 13 год за межам Беларусі, 4 у Львові, 7 у Ашхабадзе. Здаецца, і кватэра ёсць, і сім'я побач. А вось цягне да родных мясцін, не ведаю чаму. У мяне мара была вярнуцца ў Беларусь, купіць домік у вёсцы, і каб стажок стаяў прысярушаны снегам. Вось такая мара. Направда, здзейснілася ў мяне. Была такая мара. Я некалі выступаў са Ставерам. Паэт такі. Алесь Ставер. Так. Алесь... Жыраўлі на палесе ляцяць. Да, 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 яго любімая песня. Мы ў Светлагорску выступалі і жылі ў Бюро прапаганды мастацкай літаратуры, тады працавала, часта ладзіліся такія вот сустрэчы. І разам у адным пакойчыку ў Светлагорску жылі. Я кажу, Алесь Сергеевіч, а як нарадзілася ў вас вот такая мелодія? А ты ведаеш, братка Васіль, он вот так гаварыў. Это ж у партызаны прызвалі, хто партызаны гэта, вы ведаеце, што такое, ну... ваенныя зборы. Вось, у Тбілісі, здавалася, горад прыгожы, і шашлыкі на кожным кроку, і віно, усё ёсць. А такая туга ўзяла, 2 месяцы не быў дома па Беларусі, і вось тады па горадзе ішоў, і нарадзілася ў мяне вось гэта мелодія, не мелодія, гэтыя радкі. Словы, радкі. Да, словы. І я кажу, каб не забыць, дастаў карабок запалкавы і запісаў першыя словы там. Прыйшоў туды, куды ну казарму, дзе быў, і там вось нарадзіўся гэты верш. Каб любіць Беларусь нашу мілу, трэба ў розных, у родных краях пабываць. Гэта сапраўды так. Канешне, любіць трэба Беларусь. І тыя любяць, якія тут нарадзіліся, жывуць, але проста людзі гэта не заўчаюць. Жывуць і жывуць. Як быццам так і трэба, правільна? Ну так, і вось адчуваюць. А надлегласці, ну ўсё бачыцца іншымі вачыма. І вось калі я прыехаў, вярнуўся ў Беларусь, я гэта не перабольшыў нічога, на таксі прыехаў, там
з Могілёва, мне бліжэй было, і сказаў: «Каля бярозкі спыніся». Я падышоў, прытуліўся шчакой. Сказаў: «Добры дзень, радзіма». Такое было. Ну, я ж з Беларусі ніколі не з'язджаў, здаецца, тут, але так хочацца на сваю радзіму. Бывае, альбом пагартаю, я так фотаздымкаў шмат, пагляджу, быццам па тых мясцінах пахадзіў, і ўжо лягчэй становіцца. Даволі часта вот да альбома звяртаюся, да фотаздымкаў сваёй гэтай маленькай радзімы, і тады лягчэй ўжо. Мастакі прысвячаюць ёй карціны, музыканты, творы музычныя, паэты і пісьменнікі, літаратурныя творы. Аказваецца, малая радзіма выдатны натхняльнік. У мяне ёсць апавяданне «Пад горадам горкім». Ну, гэта твор, ну, мала, ён не выдуманы, такое было. Мой дзядзька жаніўся і прывёз сам мяне вёску з Віцебска, дарэчы, з твае радзімы, Святаслав, дэсантнікам быў, і ёй быў пасаг, патэфон. І была песня «Пад горадам горкім». І калі там сабраліся ўсе, ну, паглядзець на нявесту, там па чарцы бралі, а мне круціць эту пластінку. І дзед кажа: «Унук, стаў «Пад горадам горкім». Недарэмна ў той Віцебск з'ездзілі. Давай, круці, слухай». І вось мой герой прыязджае, у вёску на Новы год сустрэць, ну, адзін. Заснежана дарога, ні сцежак, нічога нема. Ён прыйшоў, знайшоў гэты патэфон, там келіхі напомніў, фотакарткі паставіў родных людзей, якія тут жылі, нікога ўжо нема. Разумееце, я не буду далі расказваць, знайшоў от самае. І калі там заставалася некалькі хвілінак да гімна, да прэзідэнта слова так сказаў, ён паглядзеў на вокны хат. І ва ўсіх вокнах, і ва ўсіх хатах свяціліся вокны. Я калі гэта напісаў, мне мурашкі па спіне прабеглі, і сліза нагарнулася. Мне падалося, што вярнуліся душы памерлых людзей у свае хаты на Новы год. Вось гэта апавяданне мне так... Апавяданне, дарэчы, можна знайсці вось у гэтым зборніку, так? Дом камуны, здаецца, ёсць. Тут няма, яно ў мяне друкавалася асобна, кніга выйшла «Пад горадам горкім» на рускай мове. І друкавалася гэта апавяданне і ў Расіі, і ў Беларусі, і ва ўсіх маіх Аманіна зборніках ёсць. Я люблю гэта апавяданне. І вось учора была сустрэча ў Рагачове з чытачамі ў гарадскім доме культуры і акцёры драматычнага, народнага драматычнага тэатра гэта апавяданне разагралі, расклалі па ролях, за што я хачу Наталі, кіраўніку гэта драматычнага калектыву, сказаць вялікі дзякуй. Вось такія бываюць. Атрымалася. Ну, атрымалася, канешне. Дзякуй, Васіль. Святаслаў, колькі радкоў пра малую радзіму? Ну, вось наш край называецца Прыдзвінскім, верш напісаны вельмі давно, я толькі некалькі радкова цюль. Прыдзвінскі край, мне змалку дарагі, шумяць пасаджаныя дзедам клёны, стары паром злучае берагі маёй Дзвіны, з якой я заручоны. Трэба растлумачыць, у нас праз Дзвіну хадзіў паром, мы хлопчыкамі нырца давалі за таго парома, вудзілі рыбу. Цяпер толькі застаўся ва ўспамінах, а клёны, калі бацькавыя хаты пасаджаныя яшчэ дзедам, калі бацькоўскія хаты, яны цяпер растуць і шумяць, таму гэта вось, ну, такія радкі нарадзіліся даўно. Ну, яшчэ пару радкоў, увогуле, ну, пра нашу мясцовасць, скажам так. Тут блакітных азёр, можа, болей за 300, у зялёных дубровах, для грэшнікаў рай, як у лесе грыбоў, тут заезжых турыстаў, дзе ж у свеце яшчэ, гэткі знойдзеце край, нехта хоча зрабіць гэты свет неўміручым, нехта шчасце сваё на чужыне спаткаць, мне ж ад зам кручы і утульна і зручна аб каханні сваім да цябе прамаўляць, да сваёй радзімы. Безумоўна, гэта жыве і яно сапраўды натхняе на творчасць, а як жа іначай. Шаноўныя Васіль, Святаслаў, самы час падключыць да нашай гутаркі тэлегледачоў. Я ўжо запрашала вас, шаноўныя, пісаць у вайберы. Ёсць, дарэчы, ўжо першыя паведамленні. Можна і тэлефанаваць 34-22-43, пагаварыць, расказаць пра вашу малую радзіму. Але ў нас ёсць і пытанне для вас, шаноўныя тэлегледачы. Падрыхтаваў яго гэтае пытанне першае Васіль Юрьевіч Качоў, калі ласка. Ну, давайте паспрабую. Я шаную рагачоўцаў, таленавітых людзей. У нас, дарэчы, на Рагачоўшчыні і нарадзіліся
ці вучыліся ў педвучылішчы, ці вось як Караткевіч да сваякоў, Владзімір Сямёнавіч Караткевіч прыйшаў да сваякоў, пісаў нешта там. Вось. Але з Рагашоўшчыны звязаны вот такія імёны, як Мікола Янчынка, Алесь Жаврук, вось, каго яшчэ можна прыгадаць, Мікола Гродню са Старай Алешні, сёння там Міхасліва працуе, у хатоўні Віктор Купрыянчук працуюць. Вось. Але хацеў бы, каб хтось з гледачоў назваў прозвішча, імя народнага пісьменніка Беларусі, які нарадзіўся на нашай Рагашоўшчыне. Ну, вёску дакладна называць не будзем, бо гэта будзе прамая падказка. Так. Васіль, шаноўны, калі ласка, пакажыце, які ж прыз атрымае той глядач, які першым правільна адкажа на пытанне. Я вось перабраў свае кнігі, і у мяне вось кніга выйшла «Дом камуны» пра наш Гомель. І тут роман «Дом камуны» і дзве аповесці на рускай мове, у перакладзе Міхася Пазнякова. Вось, я з задавальненнем, з аторфам падарую гэта выданне. Шаноўныя тэлегледачы, тэлефануйце 34 22 43. Мы чакаем вашых адказаў. Сёння гаворым пра малую радзіму ў наступнай частцы праграмы. Чаму Васіль Ткачоў беражэ клямку бацькоўскай каты? І колькі кошыкаў баравікоў збірае штогод Святаслаў Крупенька на Міёршчыне? Малая радзіма – святое месца. Яно цягне да сябе вельмі дужа ніткай. Сённяшнія мае суразмоўцы добра знаёмыя вам, шаноўныя тэлегледачы. Гэта Святаслаў Крупенька, паэт, педагог і беларускі пісьменнік і драматург Васіль Ткачоў. Шаноўныя госці, у нас ёсць першае тэлефанаванне. Давайце слухаць. Добры вечар. Добры вечар. Давайце знаёміцца. Алло? Да-да. Вельмі прыемна вас чуць. Скажыце, як вас завуць? Дзякуй вялікі. Мене завуць Рак Васіль Мікітавіч. Так, Васіль Мікітавіч. Я жыву побач з Васілём Ткачовым. О! Знаёму з ім. Ён мне падараваў кнігу, якая называецца «Тратнік». Так, а ў мяне таксама шмат кніг ёсць. Дякую вам. Я працую на вытворчым аб'яднанні «Гомсельмаш». Пачынаў сваю працоўную дзейнасць Васіль Ткачоў у шматтыражнай газеті «Сельмашаве». Так, так, вось так. Пачынаўся працоўны шлях у творчасць. Мы з ім часта, дарэчы, сустракаемся. Ну, калі суседзі, то так. Скажыце, калі ласка. А цяпер я адкажу на ваше пытанне. А, вы адра... А пабачы, вы хаціце мяне запытаць. Это народны пісьменнік, драматург Андрэй Макаёна. Ну, слухайце. Малайчына, Васіль. Ну, зразумела. Ну, цяпер у вас не толькі тратнік Васіля Ткачова будзе, але і дом камуны. Вось такі зборнік вам у падарунак. Дзякуй вам за тэлефанаванне. Вельмі прыемна. Некаторыя старонкі жыцця і творчай дзейнасці раскрыў нам ваш сусед. Васіль Рак, это сапраўды мой такі добры, шчыры знаёмы. Побач жыве недалёка. А жонка яго, Валенціна, мая землячка з Рагашоўшчыны, мы, ну, пры магчымасці сустракаемся. Ну, канешне, такая інфармацыйная падтрымка. Жонка з Рагашоўшчыны і Васіль Ткачоў з Рагашоўшчыны сусед, канешне, і пра Макаёнка будуць ведаць не толькі. Ну, не зусім суседзі, на родных вуліцах, але блізка вельмі жывём. Ось. Ну, нам прыемна, што вы тэлефануеце, шаноўныя гледачы. У нас ёсць яшчэ пытанні, мы абавязкова іх зададзім крышачку пазней. А спачатку хачу спытаць, ці часта наведваеце родныя мясціны? Ну, Святаслава, я ўже праанансавала паездкі раз у год, а можа часцей?
Ну, цяпер, на жаль, часцей не атрымліваецца, і далекавата, і розныя іншыя прычыны, але стараюся раз у год абавязкова з'ездзіць. То, вядома, гэта летам адбываецца, калі добра можна павудзіць рыбу, можна назбіраць грыбоў, ну, праўда, пры ўмове, што праходзіць дажджы. Ну, колькі калі... кошыкава, то я тут пранансавала гэтую. Ну, ведаеце, Алена, скажу так, у мяне часта пытаюцца знаёмцы, а ці далёка да, у вас да лесу? Я кажу, ну, як да лесу? Ну, прайшоў каля плота і адразу выходзіш у лес. А лес такі сасновы, бор, прыгожы, а баравікі растуць прама вакол плота. Там уже у нас з трох бакоў лес, скажам так. І вось можна абысці плот да бані, да лазні зайсці, якая ў лесе стаіць. Бываю, добры год можна і 40 баравікоў знайсці. А калі пайсці да лес, далей у лес, можна і кашамі насіць. Вось, так што грыбы просто у нас сыплем у аўтамабіль, так? Так, можна высыпаць. Знаёмы неяк прыехаў, ну ён у Гомелі жыве. Ой, далі нам два кашы, яму два кашы, я таксама ўзяў два кашы, пайшлі. Гаворю, так мы ж ніколі не назбіраем. Валодзе, мы назбіраем, не хвалюйся. Ну і прайшлі, ён ж стараўся браць якія, ну, не чарвівыя, бярэ рэжа вялікі, гар Валодзе, не бяры, яны ўжо старыя, навошта браць? Дык як, дык яны ж добрыя, яны ж не чарвівыя. Гаворю, мы маладзенькіх назбіраем. Адзін у адзін такіх. Так, і ён, ну не толькі баравікі, ідзеш там мохвы, там баравічок, там баравічок, але ж і другія грыбы, там і махавікі, і падбярозавікі, падасінавікі. Назбіралі, так цяпер, а далёка ж, так каля 600 кіламетраў ехаць, а ён, бывае, скажа, Слава, давай-ка мы скінемся і з'едзем у грыбы да вас. Вось туды. Так, нічога сабе, 600 кіламетраў. Так. Гатовы паехаць туды, патраціцца так даволі шмат, але ж за то, якія там зборы грыбныя, ого, Лена. Ну, так, я нават, Васіль, паедзем мы за 600 кіламетраў? Далекавата трошкі. Ну, нармальна. Далекі... А на Рагачоўшчыні, дарэчы, як з грыбамі? Зараз я скажу, вось тут такое ў мяне. Вот. Ну, чалавек такая істота, што можа і паехаць туды, куды хочаш. Вот. У Віцебску жыве, у тэатры працуе, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Слава Грушоў. Ён, дарэчы, мае два спектаклі паставіў у свой час. Казка зараз і зараз у тэатры ўжо гадоў 8 ідзе. Дык ён ездзіць, што мяне здзіўляе. У яго свая машына. Вось, ён ездзіць на Чыгірынскае вадасховішча кожны год. Это вот Быхаўскі раён і гэты самы Кіраўскі на мяжы. Там ось сюды, я говорю, а чаму ж ты там, так і ж у вас толькі азёры, ты ведаеш, а я ось пабываў, і мяне так цягне, і заўсёды мне так добра вот на Чыгірынцы пажыць і палавіць рыбу. А чаму на Віцебшчыне, вот гэта мяне здзіўляе. Ну, а што казаць пра маю вёску, то, канешна, я калі то Магілёў еду, то так, абавязкова на могілкі да бацькоў загляду, абавязкова. Міма не праеду ніколі. Якая б нагода не была. Ну, Магілёў я па тэатральных справах часта езджу. Сынам ці іншым шляхам дабіраюся, але пасярод якраз недалёка звярну, заедзем, кветачкі павітаемся, ўсё як мае быць. Ну і на Рагачоўшчыне ж часта бываеце, і творчыя справы, учора ж так было, да, у вас я на Рагачоўшчыне так? па першаму патрабаванню я, канешне, адклікаюся, еду, куды мяне запросяць, сустрэцца. Вось. Ну справа тым, што, ну як гэта... У мяне ж Рагачоўшчына у сэрцы жыве. У мяне ось сваяк, там сусед быў, ён яго ў армію прызвалі. У армію прызвалі, ён першы год, кажа, пешу прыйшоў бы дамоў, пешу з Віцебска дэсантніка, быў так туга. У мяне 68 год, 1968, адзін год быў, калі я не быў дома. А так заўсёды я абавязкова ў Гуціна. А дзе ў той год вы былі? Я ў арміі служыў. На касмадроме Байканур, дарэчы. Казахстан. І вось Казахстан. Інструктарам палітадзела па камсамольскай рабоце быў. І што цікава, калі ну, мяне прапанавалі, відаць, заўважылі, што ў газеты пішу, да і ў школе быў сектором камсамольскай арганізацыі. І калі прывялі на ўзгадненне ў кабінет да начальніка палітычнага аддзела, ось, сядзіць генерал-майор прыгожы, зорка героя Савецкага Саюза. Ну, адкуль сержант будзеш? Я кажу, беларус. Я з Беларусі. Бярыце, афармляйце. Больш ніякіх пытанняў. А чаму? Вось, ён вызваляў тваю Віцебшчыну у званні капітана, камандзіра роты і званне героя Савецкага Саюза атрымаў за вызваленне Віцебска. Угу. Ось такія былі адносіны. Ды што вы гаворыце? Беларусу ўсюды любіць. Беларусу заўсёды ставіць. Я табе скажу больш.
Вот где бы я ни был, а я же в Средней Азии много живу, в Ташкенте. У Ташкенте таксист, я ездил туда, ну, еще в советский час, у Дом творчества на месяц, с семьей. Такие машины были. Бесплатно завез у Дом творчества. Кажем, мы же земляки. Какие земляки? А я в Барановичах служил. Белорусов завсёды поважаюсь и любят. И это можно подтвердить. Цудовный человек, который сейчас с нами на сувязи. Анатолий Зеков, белорусский поэт, прозаик, публицист. Не покидая свои родные мястины, хоть уже давно живе у столицы. Поцікавимся, ці давно он был у Потапаўцы. Добрый вечер, шановный Анатоль, добрый вечер. Добрый вечер, Алена. Добрый вечер, Василий, Станислав. А, вы ведаете, мы с Василем и Святославом. Я так... Вось як. Так что не то, что давно, я менавіта зараз нахожуся у вёсцы, у своей родной вёсцы Потаповка на Будакашалёўшчыне. Вось, буду я ще тыдзень тут. Ага, зразумела. Скажыце, ці адчуваеце вы на сабе ўладу роднай зямлі? Вось, мы менавіта пра гэта гаворым. Як цягне? Безумоўна, мае вершы жывіць родная зямля, мае земляки, у іх у вершах і, дарэчы, у празаічных творах, яны паўстаюць яскрава, яны са сваімі прозвішчамі, нават імёнамі, мянушкамі, хоць гэта і небяспечна. А чаму небяспечна, Анатоль Мікалавіч? Раней, дарэчы, я ў вёсцы нічога не пісаў, я толькі прывозіў адсюль уражанні. Так. Але вось зараз, калі я прыязджаю на больш доўгі час, так як пенсіянер, я ўжо маю час прыехаць і на тыдзень, і на два, то мне вельмі хораша пішацца тут па вечарах асабліва. Ось, калі бацька ўжо кладзецца спаць, а я саджуся за стол і пішу. Дарэчы, бацьку майму ўжо 90 гадоў было, 26 кастрычніка мінулага года. Ой, здароўя моцнага і бацьку ўсёй вашай сям'і. Анатолій Мікалавіч, вы ведаеце, а тут мы калі гаварылі, і я праанансавала, што абавязкова Анатоль будзе на сувязі, Васіль Ткачоў мне дэкламаваў верш, ваш верш, дарэчы, Васіль, калі ласка. Так прачытайце яго? Прачытайце. Я еду да хаты, не ўснена я ведзе, мама і тата чакаюць мяне. Я еду до хаты, до родных бяроз, где мама и тата люляют свой лёс. Я еду до хаты с гаркоты и вины, что мама и тата вякуют одни. Я еду до хаты, я еду до хаты. Да помогайте. Я еду до хаты, каб, ну, короче, кажучи, каб маму... А треба лять... Да, маму и тату... Обнять мне, поспеть. Я еду до хаты. А треба лететь. Да, вот концовка забыл. Аплодисменты. Але у нас... Дякую, Василь. Ну, дякую, я... Василь. Я думав, мої вірші на пам'ять вчать тільки школьники. Ні, Анатолій Миколаївич. Анатоль... Сама цитують. У тебе є вірш, от я його обов'язково так само вивчу, але це хрестоматийний вірш про конюха, який помер, а конь його на могилки не хоче везти. Це класичний вірш. Анатоль, у нас для вас ще одно є, одна справа є. Коротко, здається, Святослав Геннадійович нещо написав кілька років тому. Справа в тому, що ми з Анатолієм знайомі ще зі студентства. І Анатолій, як пародист, добре відомий у Білорусі. Я так само починав з пародії. І неколі я на Анатолія якраз написав пародію. Анатолій Миколаївич, ви ведаєте про це що-небудь? Чи ведаєте ви тую пародію? Я ведаю, що він писав на мене пародію, але з задоволенням послухаю. Вам цікаво послухати? Да. Давайте. Анатолій, покільки ти знаходишся у Потаповці, то про це буде пародія. Є у тебе такі рядки. Все мене по світі носить, а корова в очі косить, як приїду на мене. Ёсь такі? Ёсь такі вершы. Ёсь. Называецца пародія «Потапаўскі пілігрым». Мене клічуць пілігрымам, дзе я толькі не пабыў. Ад Потапаўкі да Рыму всё праехаў і праплыў. То ў Турцію заскочу, туркам верш паслухаць дам, а наступная ўжо ночы я брыду па Нотр-Дам. Для францужанак мадамаў я санецік накрапаў, а тут з вёскі тэлеграма, дзе, сыночак, ты прапаў? Занудзілася карова без гаючых слоў радкоў, хоць з выглёнду і здарова, ды прапала малако. У Потапаўкі
Потапаўку кірую, аж з Парыжа здаляка, пачытаю, уратую, не пазбаўлю малака. Ну гэта, вядома, з гумарам. Вось так, як вам? Анатоль, вельмі рады чуць твой голас. Дякую, Святаслав. На жаль, уже ні каровы нема ў вёсцы, ды увогуле ў вёсцы каровы уже амаль што звялі. Ну я пацверджу, у нашай таксама уже вёскі нема. Анатоль Миколаевич, ну што, вы, у вас ёсць пароды? Я ж ведаю, што вы пішаце на Святаслава Крупеньку, на Васіля Ткачова. На Васіля Ткачова ён вершаў не піша, я на яго не пішу, а на Станіслава, ну, неяк уже не ёмка, так скажу, адказ чытаць. Адказ. Зразумі. Я яму помсту. От хай яго пароды застанецца на мяне. Пасля гэтай перадачы ён абавязкова на мяне напіша. Ну, гэта будзе ўже... Але пры сустрэчы абавязкова прачытаю. Дарэчы, мы з ім даўненька не сустракаліся. З Васілём так недавно бачыліся на міжнароднай кніжнай выставе. Ён мне нават прэзентаваў сваю кнігу літаратуразнаўчых артыкулаў, якую я не паспеў яшчэ ўсю прачытаць, але ўзяў з табой і чытаю тут. Ну і добра. Менавіта на гэтай выставе, фотаздымак з гэтай выставы я і бачыла, так? Масавы фотаздымак, і стаіць Анатоль Зэкаў таксама, наш гамяльчанін. Мы ж лічым так. Сярод землякоў. Сярод землякоў. Дзякуй вам, Анатоль. Шаноўны, заставайцеся ў Патапаўцы, наведвайце абавязкова Гомель, пішыце пароды на Святаслава Крупеньку у адказ. А можна я чатырохрадкоўем закончу? Ну, вядома, вядома. Ён такі біяграфічны, я калі цябе выступаю, я заўсёды гэты верш чытаю. Дарэчы, з маёй Патапаўкі яшчэ два пісьменнікі ёсць, Тацяна Гарэлікава і Уладзімір Дзюба. І вучыла нас адна і тая ж настаўніца Ульяна Фёдаровна Лазавенка беларускай мове і літаратуры. А верш, якім я звычайна заканчваю свае сустрэчы, каб, ну, дзень... Не рассказываю про себе, где я народился, я только читаю четыре радки. Ты ходячи опошним словом, в опошний миг сгадаю я, что есть здесь Буда Кошалева и есть Потаповка моя. Дякую. Дякую. Аплодисменты. Молодчина. Доброго вечера и всего вам найлепшего. Приезжайте обовязково у Гомель. Мы протягиваем нашу программу, дорогие сябры. И наступное питание. Я ж проносовала глядачам, чому Василь Ткачов заховывая клямку батьковской хаты. Это сапраўдная клямка. Клямка, да. Это справа в том, что коли помирают батьки, самые родные, близкие нам люди, пустеют, застаются хаты. Дети разбирают речи, кто что берет, кто подушки, кто ковдры, кто канапы, кто обовязково карточки со стенки сдымать. Ну, а я взял клямку. Сыны помогли мне от дверей отщекнуть. Вы видите, что? Я лечу, что клямка – это такая неценная речь, я провожу вот с хлебом. Мы едим хлеб, как... Дверь отчинить, правильно? Набраться силы так. И выйти на жыццёвы простор. Ну, обовязково за клямку трымаемся. Вертаемся с дальней дороги, за клямку трымаемся. Я вот за клямку потрымался, и мне здаётся, что я потрымался за руку своей мамы. И наш сколько разов брался за эту клямку. Вот. Я, до речи, у меня есть моноспектакль. Клямка так называется клямка. Я рассказываю про всех людей, которые брались за эту клямку. Были шахтеры у нас ночевали, которые ранее приезжали, помните бульбу нарыхтовывать шахтеры по вёсках? И они их заглянули, и у нас ночевали. На подлозе там тидейных же шмат приехала. Але так цікава была, калі на своей украинской мове мы, дети малые, выглядывали, слухали, дивились. Я набираюсь за эту клямку. Артисты Могилёвского театра привезли в нашу вёску спектакль «Сивы бусел» мой перший. Мама стол накрыла пачаставаць, яны браліся за гэту клямку. Ну, шмат хто, я пра всіх расказую. Вось. Нават веду, хто гэту клямку зрабіў. Быў такі жураючых каваль-самаук Гірша Моцкін. І вельмі папулярны. Я, дарэчы, пра яго напісаў некалькі старонок у сваёй аповесці «Скачі ад печы жэўжак». Ну, а ўжо клямку прыбіў мой дзед Якаў, у якога я жыў, калі вучыўся в старэйшых класах. Баба Палагея, ось. Я, дарэчы, деду і бабулі на гутленскіх могілках. Недавно сыны мае, браты прыехалі, паставілі, зрабіў помнік. Яны як два галубкі.
Ось, а так мы адыдуць, мы нас не стане, і ніхто не знойдзе, хто тут як. Трэба клапаціцца пра тых. І ведаеш, якую прыдумаў? Мне, ну, калі заказваеш помнік, прапановуюць спіс, ну, які ставіць там. Я кажу, нічого не трэба. На беларускай мове я напісаў, добрых людзей не забываюць. О, дык это ж добра, можна мы будзем выкарыстоўваць? Ну, калі хто пагадзіцца, калі ласка. Вось для гэтых мэт. Дзякуй. Так што клямка для мяне вельмі дарагая рэч, я дома берагу, і такая вось. Васіль, а можна мне патрымацца? Калі ласка. Вы ведаеце, я вот успомніў Евгена Мацвеева, народнага артыста Савецкага Саюза, і ён у сваёй кнізе успаміну згадвае пра Васіля Макаровича Шукшына. Калі той ехаў з Росткі, ён гаварыў, еду патрымацца землякамі з руку. Патрымацца з руку. Мне, на жаль, няма ўжо землякоў у гуці, з кім патрымацца з руку. Я магу патрымацца толькі за клямку і ўявіць гэтых людзей. Бо ў нас хата была заўсёды гасцінная. І я, ну, упэўнена на 100 з нечым працэнтаў, што ўсе людзі пабывалі ў той хаце і браліся за гэтую клямку. Я патрымала ў руках клямку ад вашай хаты і згадала клямку ад хаты сваёй бабулі. У нас прыкладна такая ж была, і вось, ну, там яшчэ зверху вот слесачок язычком з такім, да. І гэта сапраўды ўсё згадалася. І тут, дарэчы, пытанне да мяне было, менавіта да мяне. Міхаіл Садоўскі піша: «Алена, а дзе ваша малая радзіма?» У Гомелі мая малая радзіма, але вось бабуліну хату у вёсцы Чаплін, якая, дарэчы, вёска і зараз яшчэ жыве, хоць яна маленечкая-маленечкая, і хатачка маленечкая, мы яе трошкі падладзілі, але клямкі няма, трэба яе абавязкова знайсці зрабіць і захаваць. Гэта вельмі, гэта вельмі, вельмі важна. Ну што ж, у нас яшчэ адно пытанне, Васіль, да вас я хацела спытаць. Скажыце, а хто натхніў вас напісаць першае апавяданне і не пакласці яго ў стол, як кажуць, а накіраваць у рэдакцыю па пошце, у рэдакцыю «Вясёлкі», дарэчы, якой шмат гадоў аддаў Анатоль Зэкаў, так? Ну, ён там працаваў. Ну, справа тым, што я школьнікам, як сябе помню, пачаў пісаць у газету звычайна заметкі, допісы. У «Камунар» Рагачоўскі, на Быхаўшыні, «Маяк» пра Дняпровае, потым у газеты пачаў «Чырвона змена», «Звезда». І ось, а бацька кажа, што ты ўсё гэта пішаш? Вазьмі ж нешта сур'ёзнае напішы. Дык я ўзяў, от, прыдумаў апавяданне «Шчарбаты нож». Ну, это на самай справе ў нас было дома. Мы цвікі секлі. Так. Там малаточкам ці што, а бацька пачаў кроіць хлеб, бачыць нож сапсаваны. Хлопцы, хто нож навастрыў? Мы, ну, мы ж ведаем, што ты маўчым, кажа: «Эх, вы, гэта Таня, відаць, сястрычка, бярыце от прыклад з яе». Ну, мы пачалі наперабой крычаць: «Гэта я, гэта я». Ну, бацька настаўнік быў пачатковых класаў, псіхалогію дзяцей ведаў, правільна? Вось, і я так гэта аформіў мастацкае, паслаў у часопіс. І надрукавалі, я школьнікам быў, а там мне напісалі, што я школьнік, а на версі далі: «Васіль Ткачоў, малюначак», і прыслалі мне 15 рублёў ганарару. О. А дзеду якраз 12 рублёў пенсію, тады паштальёнка прыносіла, у нас не цэнтральная гута сядзіба, пошта дзесьці там у хатовні была. Вось, і на 12, дык дзед кажа: «А за што гэта табе столькі грошай многа?» Я паказаў гэта паведанне. Так сядзі, больш пішы. Чаго ты па вуліцы? Менш бегай, менш бегай, больш пішы. На жаль, дзед памёр, не дачакаўся ні маіх кніг, ну, ён у 68, я якраз у армію прызывалі. Ось, а такі быў дзед, строгі, прынцыповы. Ну, відаць, ён з гумарам гэта сказаў, але я успрыняў гэта сур'ёзна і напісаў 27 кніжак. Больш 70 п'ес. У мяне зараз п'есы ідуць ва ўсіх тэатрах амаль беларускіх. Ось, у Росіі, у Казахстані, на Україні, в Таджикистані, в Естонії. Ну, я гэтым ганаруся. Дякую. Святослав Геннадьевич, а ви свої верші у редакцію якого видання відправили? Коли гэта було? Ну, гэта відправив навіть не я, мой наставник беларускай літератури. Газета была районная, называлася «Мёрская районная газета «Стяг працы». Это я вучився у 9 класі. Наш наставник, ну, прывіваў цікавасць да роднай мовы, таксама хацеў раскрыць нашы творчыя здольнасці. Калі мы пісалі сачыненні, ён казаў: «А паспрабуйце, калі ласка, напісаць вершам».
Ну, я так паспрабаваў вершы, нешта атрымалася, там пра вайну, там яшчэ пра нешта. І ён, калі ўжо разбіраў гэта сачыненне, то я заўважыў, што ў Славіка, ён так зваў, відаць, ёсць талент, таму што напісаў вельмі цікава і прачытаў яго. Ну, і потым прапанаваў, пішы яшчэ пра лес, пра дзвіну, пра вёску. Я напісаў верш там пра дзвіну, як рыбу там вудзіў. Ну, ён гэта ўсё браў, там ён там трохі, карэкцыю нейкую рабіў, і потым, нічого не сказаўшы, паслаў у рэдакцыю. І потым уже з'явілася газета, і ў гэтай газеце мой верш. Ён прыйшоў у класе, пахваліў вось нашага Славіка, верш надрукавалі. Колькі вам гадоў было? Я ганарыўся, ну, быў у 9 класе, гадоў это колькі? Може, 15 там тады, так недзе. Так, это была моя першая спроба, і вельмі важна вось гэта падтрымаць, і я тады уже стаў пісаць больш, натхнёна гэтым. А пазней менш калі... бегай, больш так, пішы. Больш пішы. Так. А пазней, калі разбіраў уже дамашнія архівы, ніколі не ведаў, бацька пра тое не казаў, аказалася, што бацька таксама пісаў вершы раней. Ось калі быў маладым чалавекам, такі быў чалавек з гумарам, дастаткова вясёлы, часта прыказкамі, прымаўкі мог сыпаць. І ніколі мы не ведалі з братам, што ён пісаў верш. Аказалася, што ось пісаў, толькі нам нічого не казаў. Зразумела, так, што, магчыма, ваш пісаў і Васіля бацька, ну, конечно, так сама пісаў. Мы зараз паслухаем нашага тэлегледача, ён на сувязі. Добры вечар. Алло, вы нас чуеце? Алло. Добры вечар. Па-беларуску, па-руску, як вам хочацца? Вы хочаце расказаць пра сваю малую радзіму, так? Да. Раскажыце, калі ласка, як вас завуць і куды ж, дзе вы нарадзіліся? Татьяна Ивановна, вы не хвалюйцеся. Мы разумеем, што гэта тэма, яна вельмі такая шыпле сэрца, праўда? Так. Калі ласка. Конечно. Моя маленькая радзіма гэта Чачэшчына. Так. А менавіта якая вёсачка? На жаль, Чарнобыль, як думаю, нас адчалілі. Чачэшчына, на Чачэшчыне гэта невялікі пасёлак Павернушка. Вельмі прыгожы пасёлачак, невялікі зусім, але ўсе ведаеце, жылі з ёй адной дружнай сям'ёй. Ну, ужо прайшло амаль што 30 гадоў, з тых пор, як мы адчаліліся, але ну, стараемся кожен год приїхати і якщо у Василя Василь Ткачов, у його клямка, то повірте, для мене саме, мабуть, те, що я могла, як говориться, забрати відтуль, це землі. Я взяла землю з того місця, де була наша, де стояла моя хата. Пригоршню, так? В которой я народилась, росла до 33 годов. Где народились мои дети. И ведаете, когда мне становится ну, плохо, то я завсёды беру эту землю. И мне вот навод становится даже совсем по-другому. Легчей. Я зразумела. Татьяна Ивановна, скажите, калі ласка, а где вы зараз живете? Зараз я живу у агроградок Ковмич Речицка района. Ага. Так само вельми пригожие мясины. Ну, як говорится, все есть. И добрая квартира, и сябри тоже живут, мои дети с семьями. Але все равно тягне на свою... Згадваецца малая радзіма. Ну, можна ж, я ж ведаю, што можна наведваць, вот, калі Радаўніца, так? Абавязкова можна зрабіць нейкі пропуск, ці нават па пашпарце, дзе напісана, што вы нарадзіліся менавіта там, жылі там, то можна наведаць гэтыя мясціны. Адзін раз у год, ведаеш, шкада. У нас ніякі пропуск не трэба. Не трэба. Я зразумела. Это там уже ближе к Чарнобылю. Мы можам прыехаць і
Так вы можете. Так это ж не зона адселення. Я зрозуміла. Я просто пам'ятаю програму, ми робили. Дякую вам, шановна Тетяна Івановна. Дякую за таке щире телефонування, вельми приємно. Ми робили програму на гэты конт, і люди, які працюють, організують спеціально рух у тих мясцінах, якія адселены у пэўны час. І гэта заўсёды некалькі дзён ці тыдняў перад радаўніцай і пасля. Ну, там нейкі час ёсць. Туды не патрэбны пропуск. Ну, гэта там зона вот адселення таго. Калі адселялі ўсіх. Ну, прыемна чуць такія паведамлення, правда? Ну, правильно, земля. Я вот в свой час земля хатыня апавяданне напісаў, з хатыні прывёз салдату казарму, таксама нейкі сімвалічна гэта, таксама, ну, жыццё і жыццё. На зямельку часта бралі, як талісман такі. У хустачку, талісман, да. Так прыїжджаць на радзіму, дзеці, да, зямлю з магілы. І як Тетяна Івановна сказала, што вельмі-вельмі добра становіцца, добра становіцца. Шановныя гледачы, вы можаце тэлефанаваць, расказваць пра вашу малую радзіму, а можаце паўдзельнічаць яшчэ ў адным конкурсе. Зараз я задам пытанне. Сёння сімволіку і гімны маюць не толькі дзяржавы. Адкажыце, калі ласка, да якой установы мае дачыненне гэтая урачыстая песня? Слухаем і глядзім. Піраміды каштанаў гараць, светлы рад камяніцтва савецкай, выбягаеш мяне ты з-пад кац, родны дом, дзе прапісана сэрца, я твой рыцар раданы і воз, і тваё мне імя як святое, тут віруе моя маладосць, тут юнацтва моё золотое. А вам, шановныя, трэба патэлефанаваць 34-22-43 і адказаць на пытанне, да якой установы мае дачыненне гэтая урачыстая песня. І вось той чалавек, які першым правільна адкажа на пытанне, атрымае ў падарунак ад Святаслава Крупенькі вось гэты арфаграфічны слоўнік беларускай мовы. Чаму менавіта такі слоўнік, так? Чаму не кнігу, а слоўнік? Таму што Святаслаў Геннадзевіч дагэтуль працуе ў гімназіі нумар 51, памятае сваю родную установу, навучальную, так? І яшчэ Святаслаў Геннадзевіч, для тых, хто не ведае, з'яўляецца экспертам праграмы «Размаўляем па-беларуску». І беларуская мова – гэта, ну, вобразна кажучы, яго ўсё. Так, Святаслав так, Геннадзевич? Так. Вось такі слоўнік з аўтографам. Так, абяцайце. І Васіль абавязкова таксама аўтограф для нашага тэлегледача. Ну што ж, пакуль вы рыхтуеце свае адказы 34-22-43, я заклікаю пісаць у Viber. Ёсць у нас паведамленні. Передайте привет от внука Максима Василю Ткачеву. Это было другое поведомление. Унук Максим, ваш, сколько годов внуку Максиму? 25, отслужил в армии, працую. А, вот так. Ну, так, значит, глядить. Ну, глядить, это добро. А вы не попереджвали? Нет. А вот еще такой верш прислала нам Светлана Прокопик. «Малая родина, ты – мои лучшие годы. Солнечный луч и печали щемящая тень. Горсть земляники, огурчики из огорода, трель соловья на рассвете, у дома сирень, поле пшеницы с ромашками и васильками, музыка летних концертов, друзья и семья. Где ожидает нас счастье? Решаем мы сами. Малая родина, тихая гавань моя». Ну, цудоўна, правда? Цудоўна. Ну што ж, я хачу задаць наступнае пытанне і згадаць, скажам, пэўныя гады Гомеля.
менавіта ў тыя гады з'явіліся ў Гомелі, ну, скажам, прыехалі ў Гомель вы Святаслаў Крупенька, прыехалі вучыцца ў Гомельскі дзяржаўны універсітэт. Так, гэта быў які год? Гэта быў 70-ы год. Я закончыў школу і адразу паступіў у Гомельскі дзяржаўны універсітэт. Да гэтага быў пединститут, а ўжо з таго года. У 70-м універсітэт. Так. А Васілю якія гады прыехаў з Ашхабада? Я прыехаў у Гомель у 80-м годзе мінулага стагоддзя. Ага. Ну, скажам так, ні нашым, ні вашым. У архіўных, сярод архіўных запісаў мы знайшлі перадачу «Жывыя старонкі гісторыі» тэлерадыёкампаніі «Гомель». Год 1978. Давайте паглядзім. Драмтэатр. Так, драмтэатр. Звернись увагу, як апраналіся тады. Но... Машыны якія не цяпер. Тады машын было мала. О, пад'еду прайшла. Няма куды яблыку упасць. Запорожец пролецеў. Так, вот. Як... Добра, Только... прыемна чуць. Запорожец пролецеў. Да. Гляньце, якія жанчыны прыгожыя з кветкамі. Помнік Леніну, ён такі захаваўся цяпер. А плошча, бачыце, машын яшчэ няма. Ну, машын амаль што не было тады, я памятаю. Тады машына як. О, ЗІЛ праехаў, першыя Жигулі там. Ось. Дарожна-будаўнічы тэхнікум, так? Гэты Гомель мы помнім добра. Так. Вось такі Гомель быў, а гэта новабудоўлі, так? Ой, пяціпавярхоўкі. Нават, ну, дзесьці тут, можа, і фестывальны. Лена, мы тады Гомель ведалі добра чаму. Таму што, калі якую зарплату атрымлюю, дык па магазінах хадзілі, щоб нешта купіць. Аб'ездзілі весь Гомель. Ну, нешта знайшлі. Цяпер далёка ездзіць не трэба. Усё каля дома, усе крамы. Так, вось тады так, гэта так, было. Так. Але калі вернуся з Ашхабада, я адразу вот звярнуў увагу на... Мяне так гэта прыемна... Не ўразіла, ну, от я чу, куды, добра, што вярнуўся. Зойдзеш вот у магазінчыкі, крамкі такі, вот, дзе садавіну прадавалі, бульба ляжыць, квашаная капуста, гуркі замошаны, ну, салёныя, ўсё гэта ёсць. У дзешках вот, можна было купіць проста. Ўсё можна было купіць, яблыкі. Мачоныя яблыкі. У Ашхабадзе нічога гэтага не было. У Ашхабадзе, ну, вінаград, дыні, там гэта ўсё кавуны, а цяпер гэта таксама ў нас гэта ўсё ёсць. Памідоры былі па 7 капеек. Ну, у Гомелі па 7 капеек? Не, там, у Ашхабадзе. А, у Ашхабадзе? Але, ну, у Гомелі, мне здаецца, незначна даражэйшы. Справа тым, што, але ж, калі на маме на гарод зойдзеш, дык такі пах памідору стаў, правильна? А те ж памідоры так не пахлі, вот як наша дамашня. Вось я гэта запомню на ўсё жыццё. Гэта ўжо былі 80-е. Святаслаў, мы абавязкова пагаворым пра вашы студэнцкія гады, але зараз у нас тэлефанаванне. Алло? Алло. Слухаем вас уважліва. Добры вечар. Добры вечар. Скажыце, калі ласка, ці можна ўдакладніць пытанне, якой установе прысвечаны гэты твор, так? Да якой установы мае дачыненне гэтая ўрачыстая песня. Іншымі словамі, якую гімн, якой установы вы пачулі? Я так зразумела, што гэта Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарына. А як жа вы здагадаліся? Ну, таму што я там працую, я гэты інтэр'ер убачыла кіраўніка гэтай капэлы Дзяніца, вось так. Ну, а цяпер скажыце ж нам, як жа вас завуць? Ой, дрэнна чутна. Ой, скажыце, калі ласка, як вас завуць? Вы працуеце? Мяне завуць Валянціна. Валянціна Станіславаўна? Яшчэ раз. Валянціна Станіславаўна? Не, но я не новак, я Валентина Фёдоровна Сенина. О, зразумела, дзякуй. Дзякуй, на якім факультэце вы выкладаеце? Ой, сувязі ўжо няма. Ну што, скажам Валянціне. Валянціна, ну не ведаю. Вось такі слоўнічак. Калі вы, ну, вы можете заўтра прыйсці, можете паслязаўтра з аўтографам Святаслава Крупенькі. Пэўна, у вас такіх слоўнікаў шмат, але ўсё ж гэта будзе памяць. Лішнім ніколі не будзе. Лішнім ніколі не будзе, кажа Святаслав Крупенька. Дзякую вам за ваша тэлефанаванне. Ну і яшчэ адкрыем сакрэт. Чаму мы
дазволілі паглядзець вам, тэлегледачам, на экране урывак з гэтай урачыстай песні, ды таму, што Святаслаў Крупенька аўтар слоў гэтага гімна. Колькі гадоў таму быў напісаны гімн? Ой, такое нечаканае пытанне. Гады, відаць, 4 таму назад гімн быў напісаны, быў аб'яўлены конкурс. Так атрымалася, што я стаў пераможцам і папрасіў, каб мая вучаніца, вось яна, самадзейны кампазітар Юлія Несалёная, напісала да яго музыку. Ну, кіраўніцтва універсітэта згадзілася, ну і гэты гімн быў напісаны, быў прызнаны, зацверджаны, і, як я разумею, цяпер з'яўляецца афіцыйным гімнам Гомельскага дзяржаўнага універсітэта імя Францыска Скарыны. Ну, бачыце, інтэр'ер пазналі, так. І тут словы. Ну, калі б там гучаў прыпеў, то яго пазналі б усе. Свечкі каштанаў і на савецкай, і ўсё. Так. Зразумела. Калі б там прыгучаў прыпеў, тады б адразу пазналі. А ну, перад прыпевам мы і спынілі гэтую урачыстую песню. Шаноўныя тэлегледачы, літаральна праз хвілінычку мы сустрэнемся зноў. Добрый вечар, Гомель. Сёння ў прамым эфіры праграмы згадваюць сваю малую радзіму Святаслаў Крупенька і Васіль Ткачоў. Яшчэ адно пытанне, Святаслаў, пра вашы маладыя гады, якім быў Гомель тых часоў, мы паглядзелі, гэта ўжо 78, калі ўжо вы скончылі універсітэт. Так, так, так. І я ведаю, што шмат было розных цікавых сустрэч творчых. Але ж быў і вольны час, чым займаліся студэнты ў тыя гады, куды хадзілі. Ну, чым толькі студэнты не займаліся, гэта не ахапіць усё. Я больш займаўся спортам, вельмі любіў спорт. У мяне былі спартыўныя сябры таксама. Часта праводзілі час у спартыўных залах. Памятаю, па Ландышу выходзілі, дзе цяпер мікраён Мельнікаў-Лух. Тады ж там была такая, быў дубовы гай прыгожы. Вось усіх гэтых мікрараёнаў не было? Не было так? Нічога. Мы проста хадзілі, бегалі туды, зімою бегалі на лыжах. Хто займаўся біатлонам, можна было проста ўзяць вінтоўку з патронамі, пайсці туды на гэты луг, там пастраляць па мішэнях. Цяпер гэта проста немагчыма ўявіць, тады можна было. Ну, святкавалі разам, тады ж не было столькі будынку. Мы нават вучыліся ў розных месцах горада. На месцы цяперашняй 21-й школы мы нейкі час займаліся. Потым на перакрыжаванні гэты будынак, дзе цяпер вуліцы Рынінскай, вот савецкая побач з вамі тут. Вось. А ўвогуле праводзілі вольны час вельмі весела. Захапляліся рознымі, хадзілі безумоўны тэатр, кінамастацтва нашых дзён быў, і абанемент купляўся, брамі мы хадзілі. Ну, шмат такого было цікавага. Ну, і ў самім універсітэце праводзіліся творчыя сустрэчы, так, творчыя з пісьменнікамі, з паэтамі. І Ніл Гілевіч наведаваў, праўда? Безумоўна. І Анатолій Грачанікаў, хто толькі не прыязджаў. Іван Петрович Шамякін прыязджаў вельмі часта, як земляк выступаў. Розныя былі пісьменнікі. Ну, і нават, калі жылі ў інтэрнаце, у нас кожны дзень амаль былі там. На 5-м паверсе можна было полішку станцаваць вальс там пад баян ці пад гармонік. На 1-м паверсе збіраліся да нас, паколькі жылі ў асноўным дзяўчаты, вось на танцы хлопцы з іншых там корпусов, фізкультурнікі, геолагі. Праводзілі час, скажам так, вельмі весела. Вельмі весела, і ўсё ж такі я да творчых сустрэч, калі у тыя гады творчыя сустрэчы адбываліся ў сценах універсітэта, а зараз яны адбываюцца і ў бібліятэках, і шмат яшчэ дзе. Мы пацікавімся пра гэта у старшыні Гомельскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Уладзіміра Гаўрыловіча. Уладзімір, добры вечар. Добрый вечер. Мы тут говорим про сустречи с письменниками. Скажите, калі ласка, а где, кроме Гомельского державного университета, можно сегодня, ну, сегодня это у таким широким сенсе, можно сустреться с белорусскими, с гомельскими письменниками? Да повсюдно. Эти сустречи проходят и у школах, и у дитячих садках, і в розных аудиторіях. По сутності, гэта може бути сцена сільського дому культури. Активно. Ну, наприклад, я згадую, в минулом годі письменники Гомельського відділення вельми тепло так
сустракалі чытачы ў Зашырскім цэнтры культуры Ельскага раёна. Гэта быў 13-ты міжнародны фестываль свята славянскі літаратурныя дажынкі. Альбо я згадаю вялікую актавую залу Калінкавіцкага сельгаскаледжа, дзе нашымі слухачамі былі каля 1500 навучэнцаў. Гэта і поле, дзе паэтычным словам падтрымлівалі лідараў жніва. Гэта і конкурсы прафесійнага майстэрства будаўнікоў, і інстытуцкая аўдыторыя, карацей, туды, дзе запрашаюць, туды едзеце. Я зразумела, Владзімір Мікалаевіч, ну я ведаю, што днямі вы вярнуліся з міжнароднай кніжнай выстаўкі ярмаркі, што ў Мінску. Здаецца, 14-я была, так? Так, гэта было 26-я. Так. 26-я. Прабачце, да. Так. І скажыце, калі ласка, як прымалі гамяльчан там? Ну, ведаеце, прымалі вельмі хораша. Мы выступалі на пляцоўцы пісьменнікі час. Трэба сказаць, што немало прыхільнікаў творчасці пісьменнікаў Гомельшчыны прысутнічалі на гэтай сустрэчы. Мы назвалі сваю літаратурна-музычную праграму «У вянок Гомельшчыне». Дарэчы, там выступілі лаўрэаты абласной літаратурнай прэміі імя Кірыла Туровскага 2018 года. У прыватнасці, вельмі хораша гледачы сустракалі, слухалі Васіля Юрьевича Ткачова, Тамару Крученко, паэтку, празаіка Наталлю Шэмет, дзіцячы аўтара Надзею Дмітрыеву. Яны прэзентавалі свае новыя кнігі, што якраз і выдадзены па выніках гэта аўтарытэтнага конкурсу рукапісаў. Ну а на спецыяльнай выставе Саюза пісьменнікаў Беларусі былі прадстаўлены па сутнасці ўсе кнігі нашых гомельскіх літаратараў, якія выйшлі ў 2018 годзе. Усе лепшыя набыткі нашых сучасных пісьменнікаў. Зразумела. Владзімір Мікалаевіч, і яшчэ адно пытанне. А дзе ваша малая радзіма? Алло? Алло? Владзімір Мікалаевіч, дзе ваша малая радзіма? Дзе вы нарадзіліся? Жыткавіцкі раён. Мая маленькая радзіма – гэта Жыткаўшчына. Гэта старажытна ў савецкія часы вельмі вялікая і шматлюдная вёска Вятчын, якая скавалася недалёка ад легендарнага князёва возера. Гэта маё шчасце, ну, на жаль, сёння гэта мой боль. Са знікненнем у 90-е гады 20-го стагоддзя калгаса, ён называўся «Другая пяцігонка», які ў свой час ствараў і мой дзядуля Ігнат Адамович Буякевіч. Дарэчы, да вайны ён быў намеснікам старшыні калгаса, і кіраўнік гаспадаркі аднаўляў пасля вялікай чыннай вайны. Ну, сёння вёска стала фізічна старэць, і па сутнасці, акрамя лясніцтва, прадуктовага магазіна, папа, клуба, там нічога не засталося. Менш чым 200, хаця многія скажуць, што гэта многа, але для вялікай вёскі сёння ўсяго 200 вяскоўцаў, пенсіянераў жывуць. Невялічкая групка моладзі, сярод іх ёсць мае сябры, аднакласнікі, мае настаўнікі, якіх я шчыра паважаю. Так. Это Валентина Григорьевна Никонович, Вера Тимофеевна Кошман, Мария Иосифовна Шечка. На лето от дзяцей вяртаецца ў вёску Людмила Павловна Века. І вельмі радасна з імі сустракацца. Вот недавно была сустрэча з выпускнікамі, мне сэрца адлівалася крывёй, што няма школы, няма дзе сустрэцца. Але мы сустракаемся на 3 ліпеня ў дзень незалежнасці ў вясковым клубе. Там збіраецца многа нашых вяскоўцаў. На жаль, сышлі мне вы, мае родныя, але ёсць бацькоўская хата, наш сад, які даглядае мая сястра, прыязджаючы з Салігорска. Ну, а мне за 250 кілометраў цяжка. Ну, далекавата, вядома, далекавата. Але ж вы, як чалавек творчы, вы пэўна ведаеце, што трэба рабіць, каб захаваць у памяці і ў жыцці сваю малую радзіму. Дзякую вам за тэлефанаванне. У нас літаральна адна хвілінка. Вашы прапановы. Як нам не забыць нашу малую радзіму? Яе немагчыма забыць, яна ўсё роўна будзе жыць у нашым сэрцы. Як зрабіць так, каб маладое пакаленне таксама яе не забывала?
Я не могу даць такіх рэцэптаў, мне здаецца, а вельмі ж хочацца атрымаць. Тыя працэсы, якія сёння адбываюцца, я думаю, што яны ўжо незваротныя, на жаль. Ну, гэта можа вельмі песімістычна гучыць, але мне так здаецца. Вось, што рабіць, можна толькі пакінуць у памяці. Нейкія памяткі, што казаў, на месцы вёсак, якіх няма, пакінуць, каб хоць памяталі валуны, валуны тыя самыя. Можа, дзе таблічка на валуне, што тут была вёска, было там столькі двароў, хат ці людзей. Гэта хоць нешта. А вярнуць вёску, мне здаецца, ўжо немагчыма. Немагчыма, Васіль, ваша прапанова. Я не магу нічога сказаць новага. Вёскі нашы застануцца у нашай памяці і ў нашых людзях, якія там жылі. Наш добрымі справамі мы павінны працягваць жыццё нашых вёсках, вёсак у тых мясцінах, дзе мы жывём сёння. Толькі так. І яшчэ, калі ўспомніць паэта, трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не ў госцем, каб душой не зачарсвець, не згубіць святое, і не страціць святое штосьці. Дзякуй вялікі. Ну што, творчага натхнення, добрага здароўя. Прыходзьце ў гэтую студыю яшчэ, я думаю, што мы прагаворым яшчэ некалькі гадзін. Шаноўныя тэлегледачы, дзякую і вам за вашу актыўнасць у эфіры, за тэлефанаванне і за ваше выказванне ў Viber. Гэта была праграма «Добры вечар, Гомель». Я вядучая Алена Траценко. До наступнай серады.